На гэтым тыдні старшыня райвыканкама правёў асабісты прыём грамадзян з жыхарамі раёна. Пытанні, з якімі грамадзяне ў гэты дзень звярталіся да кіраўніка раёна, былі рознапланавымі. Ад камунальна-бытавых, адлову бадзяжных сабак, рамонту вокнаў пад'ездаў да спрэчных пытанняў паміж наймальнікам і работнікам. Усе падрабязнасці ў нашым наступным сюжэце. Да старшыні з просьбай аб аказанні дапамогі звярнулася жыхарка вуліцы Паркавай. Дзяўчына прасіла вырашыць пытанне ўстаноўкі новых вокнаў у пад'ездах шматкватэрнага дома. Яму ўжо 42 гады. Драўляныя рамы прыйшлі ў непрыдатнасць, ад часу рассохліся і пачалі рассыпацца. Для таго, каб падоўжыць тэрмін іх службы, камунальнікі ўмацавалі іх драўлянымі планкамі. Аднак адкрыць іх зараз ужо нельга. Апроч усяго, камунальныя службы нерэгулярна праводзяць уборку пад'езда. Александр Иванович падкрэсліў, што чысціня і утульнасць у нашых дамах залежыць не толькі ад працы камунальных службаў, але і ад саміх жыхароў, бо смецяць у пад'ездах менавіта яны. Кожны ў стане навесці належны парадак на сваіх пляцоўках і паверхах, павесіць карціны на сценах, паставіць гашкі з кветкамі. І тады ў нашых дамах будзе яшчэ прыгажэй. Што тычыцца вокнаў, то кіраўнік раёна прапанаваў правесці з жыхарамі агульнадамавы сход і ў выпадку згоды поставить им новые драўляныя шклопакеты за іх кошт. Жыхарка станцыі Лотва звярнулася са скаргай на няякасную працу супрацоўнікаў камунальных службаў па ўстаноўцы водазаборнай калонкі. З-за дрэннай падсыпкі адбываецца уцечка вады. Ад выконваючага абавязкі дырэктара унітарнага камунальнага прадпрыемства «Жылкамгаз» Юрыя Романова Александр Ціток запатрабаваў у самыя кароткія тэрміны ліквідаваць узніклую праблему, усталяваць на калонку прыбор у ліку вады, а таксама наладзіць сістэму працы ў арганізацыі. Бо паўторныя рамонты за халатнасці работнікаў – гэта лішнія фінансавыя затраты, якія нясе арганізацыя. Такія безадказныя супрацоўнікі павінны выпраўляць памылкі за свой кошт, падкрэсліў Александр Иванович. Усяго ў гэты дзень па дапамогу да кіраўніка раёна звярнуліся парадку 8 чалавек. Усе звароты ўзятыя на кантроль і будуць разгледжаны ва ўстаноўленыя заканадаўствам тэрміны, а грамадзянам дадзены афіцыйныя адказы.